Вітаю, з вами на сувязі Евгений Лизо, і сёння мы з вами абмеркуем кнігу Алеся Івановича Бельскага, які піша пад псевданімам Алесь Вета. З гэтым чалавекам вы можаце быць знаёмы са школьнай праграмы. Справа ў тым, што Алесь Іванович Бельскі піша праграмы па беларускай літаратуры, ён з'яўляецца укладальнікам падручнікаў, а таксама галоўным рэдактарам часопіса беларуская мова і літаратура, які займаюцца выпускам распрацовак для школьных настаўнікаў. І пры ўсім гэтым гэты чалавек, нягледзячы на тое, што мае прамы доступ да адукацыйнай сістэмы, ён праз сваю сціпласць не паставіў свае творы ў школьную праграму, пра што я вельмі шкадую, таму што яго творы сапраўды варты таго, каб там знаходзіцца, каб дзеці іх чыталі, таму што, па-першае, яны невялічкія, па-другое, яны сэнсам. Ну і па-трэцяе, я лічу Алеся Івановича досыць тэрапеўтычным аўтарам, таму што яго творы такія шчымлівыя, эмацыянальныя, і яны такія заўжды пра дабро, і Алесь Іванович хоча несці гэта дабро людзям. Яны такія мяккія, цёплыя і пяшчотныя, што вось дзецям якраз бы гэта і чытаць. І гэта было б вельмі добра, калі б яны ўсё-такі рана ці позна аказаліся б у школьным падручніку. І я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь прыйдзе такі час, калі я стану на месца Алесі Івановича і зраблю гэту справу, увекавечу яго імя ў школьнай праграме. А сёння мы разглядаем творы яго зборніка, які называецца «Христос між нас». У 9 нумары 2025 года «Полымя» ўжо выходзіла мая рэцэнзія з аналізам апавядання Алеся Ветага «Пацыент». І яшчэ павінна тут пад канец гэтага года выйсці ў гэтым жа часопісе рэцэнзія на яго зборнік «Лібрэта лета». Так што рэдакцыя падтрымлівае мой жестачайшы гіперфікс на яго творах. А мае творы можаце пачытаць на архив.орг, спасылка ў апісанні. Справа ў тым, што Алесь Іванович такі чалавек, які творы заўжды хавае, кнігі свае заўжды хавае, але Евгений Лизо ўсё раскапае. І гэта я таксама раскапала. Мы сидзелі аднойчы з Алесем Івановичам, пілі гарбату, і ён мне сказаў, што ёсць у яго, аказваецца, такі зборнік «Христос між нас». І я вельмі здзівілася, што мой дыпломны навуковы кіраўнік, аказваецца, такі ж хрысціянскі пісьменнік, як і я. І таму я не змагла прайсці міма гэтага зборніка, гэтай кнігі. І што я зрабіла? Пайшла ў каталог Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Вельмі дзіўна, што я не зрабіла гэта раней. Вось, хаця ўжо скончвала магістратуру, а я не дадумалася, што можна яго прозвішча туды ўпісаць, псевданім яго туды пісаць і атрымаць цікавыя адказы. І, канешне, праз некаторы час я выбралася ў Нацыянальную бібліятэку, каб знайсці гэту кнігу. І сёння я хачу расказаць пра два творы з гэтага зборніка. Зборнік змяшчае много, некаторую колькасць апавяданняў, а таксама 3 аповесці. Вось, і з апавядання мы пачнём. Апавяданне, пра якое мы сёння пагаварым, называецца як і зборнік «Христос між нас». І яно распавядае пра савецкія часы, пра непростую гісторыю хрысціян і прыгнёт у гэты час. Мы бачым старца такога аброслага, зарослага валасамі, такі, які выглядае як валацуга. Вось, і ён прыходзіць у вёску і бачыць на двары з адной хат дзяўчынку Вольку. У Волькі была праблема. Яна была кульгавай. Старец просіць Вольку прынесці папіць. Волька слухаецца і прыносіць ваду старому, і той за яе моліцца, і Волька ацаляецца. Она пачынае скакаць, радавацца. Маці Маня таксама гэтаму радуецца. Аказваецца, што Маню завуць Марыя, і што вельмі сімвалічна. У творы досыць шмат адсылак на Біблію, і пры гэтым аўтар укладае ў вусны сваіх герояў цытаты з Бібліі на рускай мове. І стварае фактычна з гэтых цытат цынтон. Першую цытату, якую ён узгадвае ў адным з дыялогаў, гэта цытата:
И кто напоит одного из малых сих только чашу холодной воды во имя ученика, истинно говорю вам, не потеряет награды своей. І як бачым, за выкананне Евангелія Волька атрымлівае ўзнагароду, якая адлюстроўваецца ў наступнай цытаце, якую прыводзіць старец. Слепые прозревают, и хромые ходят, прокаженные очищаются, и глухие слышат, мертвые воскресают, и нищие благовествуют. Але ацаленне гэта не адзіны эмацыянальна цяжкі момант у гэтым творы. Недарэмна аўтар выбраў развіццё падзей менавіта ў часы савецкіх рэпрэсій, калі з хрысціянамі кепска абыходзіліся. І якраз такі падчас таго, як старец прыбывае у хаце, дырэктар гэтай вёсцы, ён аддае загад трактарысту прычапіць да трактара крыж, які стаіць каля вёсак. Можа, вы бачылі, што каля вёсак стаяць крыжы. Вось, і сцягнуць трактарам гэты крыж. Трактарыст адмаўляецца гэта рабіць, тады дырэктар гэта робіць сам. Маня дазваляе старцу жыць у іх у хаце, але старец гаворыць, што ён ідзе на Галгофу, і сыходзіць з вёскі. Калі ён ідзе, яго бачаць дзеці, якія пачынаюць жорстка яго закідаць камянямі. У творы таксама з яго вуснаў гучаць словы ўжо з адкрыцця. Имя сей звезде полынь, и третья часть вот сделалась полынью. Многие из людей умерли от вод, потому что они стали горьки. Приводит эту цитату з Бібліі. Хутчэй за ўсё маецца на ўвазе Чарнобыль, потому что, в принципе, слово полынь и Чарнобыль гэта назва адной і той жа расліны. Вось. І гэта месцапісанне досыць часта згадваецца ў кантэксце таго, што взорваўся Чарнобыль і выканала слова, якое было сказана ў свяшчэнным пісанні. У кантэксце гэтага твора такая адсылка на чарнобыльскую тэму. Гэта якраз такі можа быць служыць як намёк на тое, што вось гэта трагедыя стала пакараннем для савецкага народа за тое, што яны адвярнуліся ад Хрыста і сталі жорсткімі людзьмі. Твор скончваецца не вельмі аптымістычна. Калі старец ідзе па дарозе, пад'язджае УАЗік, яго хапаюць міліцыянты, кідаюць да такіх жа арыштаваных хрысціян і вязуць у зняволенні. Другі твор Алеся Ветага, які мы разглядзім сёння, кардынальна адрозніваецца ад таго, што мы чыталі з вами зараз. Это аповесць, не вельмі вялікая, на 30 сторонак. Гэта аповесць, якая называецца «Адна інтымная гісторыя». І я не буду хаваць таго, што я выбрала яе чыста праз назву. Тут можа, канешне, вельмі доўга там абурацца, што як так, чаму ў хрысціянскай кнізе такая аповесць. Але тут самае цікавае, што Алесь Ветах, ён вельмі добра ўплетае якраз такі хрысціянскія дэталі у такі злабадзённы, непрыгожы жыццёвы перыяд галоўнага героя. І тут мы робім рэмарку, што, канешне, мы прывыклі, што персонажы ў беларускай літаратуры галоўныя героі, яны такія вось беленькія, пухнатенькія, што яны прям стараюцца быць хорошымі, што мы павінны збраць іх прыклады і астатнія, але не заўжды бывае так. І, канешне, тут галоўны герой такі, што мы зараз яго абмяркуем. Значыць, твор пачынаецца досыць так напружана. Мы бачым маладога чалавека, п'янага, які ломіцца ў дзверы кватэры, але прыязджае УАЗік, і зноў жа УАЗік прыязджае, і яго забіраюць і хапаюць. І далей мы даведаемся пра тыя падзеі, якія якраз такі былі прадвеснікам гэтага зняволення. Крышку пазней мы даведваемся, што гэтага галоўнага героя завуць Сяргей. Сяргей, ён малады чалавек, яму недзе арыентировачна па 30, ён супрацоўнік інстытута, у яго ёсць жонка Ксенія і сын Андрейка, а таксама маці Ева. Ксенія, жонка
бачыць, што ў іх сына першакласніка паднялася тэмпература 38,8. І пачынаецца, канечне, беганіна паліклініка, потым хуткая дапамога. Ксенія не можа чакаць, пакуль прыедзе хуткая дапамога, таму што яна працуе настаўніцай у школе і яна дае адкрыты урок. Адкрыты урок у школе гэта азначае, што на яе уроку можа прысутнічаць праверка, там ці завуч, ці яна можа здаваць экзамен на павышэнне кваліфікацыі і за яе сочыць экзаменатары. То бок справа была важная, і то бок яна не магла застацца сынам і сказала бацьку, то бок галоўному герою Сергею, сядзі з Андрейкам. І вось прыязджае хуткая дапамога, і Сергей бачыць медыка. Адну з медыкаў, гэта Маргарыта. Гэта яго даўняя каханая, якая была яго каханай яшчэ да таго, як ён набраўся ў шлюб з Ксеніяй. В прынцыпе, она выдае стандартныя рэкамендацыі, тэмпература хлопчыка праз жарапаніжаючае ўжо здала. І Сергей хоча вельмі моцна пагаварыць з Маргарытай. Тут мы яшчэ ў гэтым моманце гісторыі не ведаем, што там паміж імі было. Мы бачым, што Сергей, скажем так, паклаў на яе ў вока. Але Маргарыта, спазнаючы Сергея, яна не жадае затрымлівацца ў яго доме і сыходзіць. Але Сергей не можа пакінуць гэту гісторыю вось так проста. Ён бачыць у рэцэпце прозвішча лекара, і яго засмучае тое, што Маргарыту, дзяўчыну Маргарыту, якую ён ведаў як Маргарыта, аказваецца, завуць Тацяна. Ён званіць у бальніцу, там у рэгістратуры, то бок у супрацоўніка, просіць паразмаўляць з Маргарытай, але кажуць, што яна на выездзе. Вось. І ўсё-такі Сергей не пакідае гэтую гісторыю вось так. Ён ідзе, значыць, потым ён наступны дзень выходзіць на працу, жонка яго застаецца на бальнічным з дзіцем, а на працы ён у інтэрнэце шукае дамашнія тэлефоны, памятаеце, такія былі дамашнія тэлефоны стацыянарныя, і ён знаходзіць тэлефон яе дамашні тэлефон, які аформлены на мужчыну, то бок на яе мужа, як мы потым ужо зразумеем. Вось. Значыць, ён тэлефануе падчас абедзеннага перапынку. Пашчасціла, што трубку падымае Маргарыта, і з імі адбываецца размова ў стылі, што вось я хачу цябе ўбачыць, што Сергей просіць яе ўбачыць. Маргарыта паказвае сваім выглядам, што она не хоча яго слухаць, і што навогул ёсць сям'я і ўсё скончана. Аўтар уставляе рэтраспекцыю, то бок адсылку на папярэднюю гісторыю, якая здарылася паміж гэтымі двума персанажамі некалькі гадоў дагэтуль, і аказваецца, што Сергей, ужо збіраючыся абрацца шлюбам з Ксеніяй, аднойчы перад тэатрам бачыць дзяўчыну, якая хоча камусьці аддаць свой білет адзін лішні, таму што сяброўка, з якой яна павінна была прыйсці, не прыйшла. Значыць, і понятно, што гэтай дзяўчынай была якраз-такі Маргарыта. Сергею вельмі спадабалася яна знешне, гэта вельмі падрабязна напісана, якія пачуцці яна выклікае ў галоўнага героя. То бок, і ён параўноўвае сваю будучую на той момант жонку Ксенію з Маргарытай. То бок, мы бачым вялікую дыспрапорцыю, як апісана Маргарыта, вельмі падрабязна, і як апісана Ксенія. Цікава, што аўтар апісвае нават не столькі дэталі знешнасці, там, напрыклад, колер вачэй, колер валасоў, там камплекцыя тут таксама не вельмі так падрабязна апісана, колькі пачуцці, якія выклікаюць у персанажа гэтыя дзве дзяўчыны. Вось, то бок мы па факту харчуемся не знешнім апісаннем, а апісаннем пачуццяў галоўнага героя. Сергей, як бадай і кожны, каму крыху больш за 20,
адчуў нейкі ўнутраны інстынктыўны поклік жадання, не мог вытрымаць спакус выпрабавання дзявочаю красой, адкрыты насустрач дзявочымі чарамі, якія адразу засланяюць, затуманіваюць розум. Звычайна такі цуд трэба заваёўваць, за яго трэба змагацца. Сяргей цяпер добра разумеў, што ён гэтакі ж, як і ўсе мужчыны, слабы і безабаронны перад прыцягальнасцю прыгожай дзявочай постаці з яе магіяй цудоўных рысаў, грацыёзных рухаў, сакавіта акругленых формаў. Больш за тое, ён проста губляе галаву, кідаецца ў вір чараў, і з яго можна віць вяроўкі. Ён выдатна ведаў, што ўвечары павінна патэлефанаваць Ксеніі, аднак, уваходзячы ў будынак тэатра, адключыў мабільнік. Неяк перад ёй трэба будзе апраўдацца, штосьці варта прыдумаць. Сяргеева маці другі тыдзень адпачывала па пуцёўцы ў санаторыі, дома яго ніхто не чакаў. То бок мы бачым, што Сяргей не вельмі добры чалавек. Таму што ён якраз такі забывае свае абавязкі перад сваёй будучай жонкай. І то бок ён не думае пра тое, што яна будзе за яго хвалявацца, калі не зможа датэлефанавацца. Ён выключае тэлефон, ён добра ведае, што ён робіць гнюсотную справу, і таму абрубае все канцы з тымі людзьмі, які маглі хоць неяк яго патурбаваць. Але чаму, можна спытацца, чаму ён выйшаў все-таки, чаму ён ажаніўся менавіта з Ксеніяй і чым яна яму падабалася. Ксенія яго даўняя сяброўка, да якой ён меў пэўнае, хоць і не зусім глыбокае пачуццё. Яна падабалася Сяргею, ён можа сказаць, кахаў яе, але па-свойму. З ёй яму апошнія гады было добра, утульна і надзейна. І хоць дзяўчына не вылучалася кідкай прыгажосцю, як гэта тэатральная незнаёмка, але цалкам задавальняла яго і сімпатычным абліччам, і ўнутранымі якасцямі. Гэта значыць сваім характарам. Ксенія была быццам створана для сям'і. Яе імкненне пайсці як мага хутчэй да шлюбу ён адчуваў, лічыўся з гэтым таемным дзявочым жаданнем. З Ксеніяй Сяргей сапраўды больш сябраваў, адносіны іх не былі выключна платанічнымі і цнатлівымі, але інтымныя ўзаемны не вызначаліся бурнымі эмоцыямі, страсцямі. Усё адбывалася як бы між іншым ціха і спакойна. Сяргей пасля малацікавых любоўных прыгод і спроб наважыўся на гэты раз спыніцца канчаткова на Ксеніі і прапанаваць ёй, як кажуць, рукою сэрца. Яна чакала гэткага моманту, але не прыспешвала хлопца. То бок, перакладаю на беларускую мову. Сяргею Маргарыта спадабалася таму, што яна абудзіла ў ім мужчынскае жаданне. Ксенія яму падабалася тым, што яна была зручнай. Да, у яе быў проста зручны лагодны характар, які можна карыстацца ў шлюбе. Вось. Якое месца займае ў гэтай гісторыі маці? Маці не хацела, каб сын вельмі рана ажаніўся, і ён туды-сюды гуляў з дзяўчатамі. Вось, перад тым, як спыніцца канчаткова і ажаніцца з Ксеніяй. Вось. Але вот гэтая гісторыя развіцця адносін Ксеніі, яна перарывалася любоўныя прыгоды з Маргарытай, яны ідуць з ёй разам на спектакль, які называецца «Стварэнне сусвету», там, дзе апісаны. Ну, і мы ведаем, што і тут пра гэта таксама указваецца важныя персанажы гэтага спектаклю Адам і Ева, а мы нагадваем, што маці Сергея завуць таксама Ева. І нагадваем таксама, што гэта гісторыя біблейская была пра спакусу і грэх. Вось, то, што было забаронена зрабіць, Ева з Адамам зрабілі. Як і зробіць нашы галоўныя героі. Пасля спектаклю яны не разыходзяцца, Сергей ідзе ў кватэру да сваёй новай сяброўкі, дзе яны п'юць віно, і паміж імі здараецца тое, што і мусіла здарыцца, па-іншаму не скажаш. І пасля некалькіх дзён Сергей вяртаецца да Маргарыты, і зноў у іх адбываецца рамантычная лінія. А вось трэцяга разу ўжо не здарылася. Маргарыта немаведама куды з'ехала са здымнай кватэры. Вось. І так яны на гэтым моманце яны рассталіся. І вось
Так здарылася, што Сяргей праз гэта вось колькасць гадоў, калі яны ажаніліся з Ксеніяй, калі ў іх з'явіўся сын, ён сутыкаецца з Маргарытай, якая лекар прыязджае яму на брыгадзе хуткай дапамогі. Вось гэта поўнасцю выбівае з сядла галоўнага героя. Ён, значыць, пайшоў выпіць у бар, назюзюкаўся нармальна, і потым ён ідзе ў гэту кватэру, потому што ён высветліў адрас. Яго не засмучвае то, што Маргарыта па тэлефоне яго папярэджвала, што яе муж на хвіліначку пракурор. Пад дзвярыма галоўны герой закатвае дэбош. Спачатку Раман, гэта так завуць мужа Маргарыты, адчыняе дзверы, бачыць, што там п'яніца стаіць, патрабуе, скандзіруе жонку. Мелькам бачыць Сяргей сына Рамана і Маргарыты. Вось. Раман, конечно, не пускае п'яніцу, он зачыняе дзверы, і Сяргей застаецца дзебашырыць, трызвоніць у званок. Прокурор не вытрымлівае і выклікае міліцыю. Міліцыя яго Сяргея вяжа, адвозіць туды, куды трэба яму было быць, туды яго і адвезлі. Значыць, падчас суразмовы з міліцыянтам Сяргей нешта не расчуў сваім п'яным мозгам, нешта там аказваецца пра гомасексуалістаў. Вось. Гэта выводзіць з сябе міліцыянта, Сяргея моцна збіваюць, і да такой ступені, што потым яму прыйдзецца, потым яго кладуць у бальніцу. Значыць, у той момант, калі яшчэ Сяргей быў у ізалятары, канешне, маці і жонка спахапіліся пра свайго ненагляднага таварышка. Яны спачатку абзванілі бальніцу, ну яго там не было ў бальніцы пакуль што. Потым пазванілі ў ізалятар і как бы сказалі, што на 15 сутак яго такі пасадзілі. Вось, але ён у ізалятары там застаўся ненадоўга, таму што яго павезлі ў бальніцу, і, канешне, ён трапляе на Маргарыту, таму што Сяргея пабілі моцна, яму зрабілі аперацыю, яму патрэбны быў догляд. Гучаць такія словы, як грэх, пакаранне, спакуса. То бок можна лічыць, што да, вот эта гісторыя, якая адбываецца, яна пакаранне і Сяргею, і Маргарыце за тое, што было паміж імі тады. Тады можна, канешне, Сяргей, канешне, той яшчэ эгаіст, таму што нават калі ён сядзеў у бары, так ап'янеў, ён такімі словамі гнусотнымі лаяўся на Маргарыту, але і Маргарыта таксама не заслугоўвае павагі. Вось чаму. Маргарыта прызнаецца ў бальніцы Сяргею на яго пытанні, ці кахала яна яго і гэтак далей. Яна прызнаецца яму вось чым. Аказваецца, што на момант іх тады інтымных сустрэч яна ўжо была некалькі гадоў замужам за Рамана, які там меў нейкую военную службу, адукацыю, карацей, быў у раз'ездах. Ну і так здарылася, што іх не было дзяцей, таму што ў Рамана былі праблемы са здароўем. І якраз такі дзяўчына засталася тады, была тады адна ў горадзе на здымнай кватэры, і ёй трэба было пайсці зрабіць эко, але нешта яе перасмыкнула, і яна вырашыла, што добрая будзе ідэя пераспаць з мужчынам, таму што яна лічыла, што вот дзіця павінна, можа быць, і нараджацца і праз грэх, але з каханнем. І вось ёй трэба было адчуць гэта каханне. То бок, яна, па факту выкарыстала Сяргея, які ёй так закахаўся ў той момант, яна выкарыстала яго як донара спермы. Што Сяргею, канешне, гэта яго расстроіла. І яго расстроіла яшчэ і тое, што яна яму прызналася, што калі Маргарыта якраз такі была ў блізасці з Сяргеем, яна нават усё роўна уяўляла свайго мужа Рамана. То бок Сяргей ёй як асоба зусім не прывабліваў, і ёй было ўсё роўна на гэтага чалавека, ёй трэба было зрабіць нейкія свае справы, свае ідэі выканаць.
Вот. І зразумела, і ну вось якраз такі, як мы маглі ўжо здагадацца, той сын, які сидзеў, калі Сяргей уламаўся у кватэру Рамана, гэта быў якраз такі сын не Рамана, а сын Сяргея. Да. І, канешне, Раман пра гэта не ведаў. І на гэтай ноце твор скончыўся. Сяргей прабачае Маргарыту, называю яе пяшчотнымі словамі. І гісторыя выглядае крыху незакончанай, таму што сюжэтныя лініі яны сканцэнтрыраваны толькі на пачуццях і думках Маргарыты і Сяргея, але поўнасцю ігнаруюць пачуцці астатніх персанажаў. І у першую чаргу Ксеніі, жонкі Сяргея, і Рамана, мужа Маргарыты. Якія мы можам падвесці высновы. Твор напісаны вельмі таленавіта, такой чалавечай мовай, вельмі сакавіта, урыўкі я зачытала. То бок у Алесі Ветаха вельмі добра атрымліваецца апісваць інтымныя пачуцці і перажыванні. Нягледзячы на то, што гэты зборнік адсылае на хрысціянскую літаратуру, але творы досыць разнастайныя і досыць спекулятыўныя у плане сваёй задумы. Ну, яны ў меру трагічныя, гэтыя творы. У нас ёсць творы як такі чыста узорна-хрысціянскі, які расказвае пра хрысціянскія пакуты, насычаны біблейскімі цытатамі. Ёсць другая гісторыя, аповесць, якая расказана наадварот пра разбэшчаных людзей, панеслі пакаранне звыш за свае ўчынкі. З вамі была Яўгенія Лязо, на сувязі. Мае навуковыя артыкулы, рэцэнзіі і мастацкія творы рэгулярна публікуюцца ў такіх часопісах, як «Роднае слово», «Беларуская мова і літаратура», «Маладосць і полымя». Так што сачыце за перыёдыкай і будзем на сувязі.